Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 10 верасня 2019 года ў спіс нематэрыяльнай культуры трапіла спеўная традыцыя выканання купальскіх і жніўных песень у перахлёст. Адметнае гучанне голасу было зафіксавана ў некалькіх вёсках Полацкага раёна: Скавародзіна, Дразды, Баяноўшчына, Скабы, Сякераўшчына, Пазнякова. А захавалася гэтае адметнае гучанне толькі ў адной вёсцы – Багатырская. Спевы ў перахлёст, спевы з перахватам, спяваць у расцяжку. Вызначаць гэтую манеру можна як заўгодна. Аднак спосаб выканання аднолькавы. Называецца ён проста антыфон. Антыфон азначае голас або гук, які гучыць у адказ, то бок, калі другі голас як бы накладваецца ў адказ на першы. Сёння ў Полацкім раёне жывую спеўную традыцыю ў песень у перахлёст захоўвае народны фальклорны ансамбль «Галасы спадчыны» з вёскі Багатырская. Захоўвае, зразумела, не толькі сёння, а вось ужо 50 гадоў. Манера выканання і песні маглі б увогуле знікнуць, але ў 1975 годзе ў калектыў прыйшла Вера Уладзіміраўна Пісюкова. Менавіта з яе пачынаецца адраджэнне полацкіх песень у перахлёст. Антыфонныя спевы старажытныя. Арэал іх распаўсюджання поўнач Беларусі. Вылучаюцца уласцівымі толькі ім музычнымі стылявымі прыкметамі. Тэмбрам, прыёмамі гукаўтварэння, спеўнай артыкуляцыяй, часам уступлення ў паўтор страфы другой групы. У адных традыцыях на апошнім працяглым гуку, у другіх паўтор пачынаецца раней, калі першай групай яшчэ дапяваюцца 3-4 апошніх гука. Такія мастацкія якасці робяць полацкую традыцыю арыгінальнай, непаўторнай і не маючай аналагаў.
Гадоў 20-30 таму песню «Перахлёст» можна яшчэ было пачуць на вуліцах вёскі Сякераўшчына. Мясцовая жыхарка Альдона Івановна Матвеева жывы гэтаму сведак. Знаю, что соседка у меня вот тут рядом через дорогу была, у ее сын гармонист, и они часто пелись. Коли хаты сидели, пели. Сын играет, они поют. И на купалу, когда собирались, и там песни купальские пели. Песни, конечно, красиво пели. Раньше как-то лучше собирались и гуляли, а теперь все затихло. Так, заціхла, але не ўсё. Спяваюць і не думаюць спыняцца удзельніцы народнага фальклорнага ансамбля «Галасы спадчыны», які сёння з'яўляецца галоўным захавальнікам і носьбітам гэтай музычнай культуры. В свое время, когда в села приходили соседи из других деревень, проходили обряды, садились за стол, знакомство с песней именно этой местной песни проходило вот именно путем песни вперехлёст. Люди, которые не знали этой песни, запевали именно второй раз. И получалось, что эта песня не имела своего продолжения. Эти песни, одну песню могли петь просто, и в третий раз, да. Сёння ў ансамблі «Галасы спадчыны» налічваецца 15 удзельнікаў. У 76 годзе іх было 18. Лічба амаль не змянілася. А гэта значыць, што калектыў жыве. Былы мастацкі кіраўнік Вера Пісюкова сышла з жыцця 6 гадоў таму. У Полацку нам пашчасціла сустрэцца з роднай сястрой Веры Уладзіміровнай, Валентиной Дроздовой. Она переживала все время. Выступать там что-то не пришел, кто-то вот там нам надо ехать, а вот и то я не так, и то я не так. Я ей говорю, и чего ты? А всегда, что все равно хорошо получалось у них. Каб не Вера Уладзіміровна, то, можа б, і не было сёння ніякіх спеваў у «Перахлёст». Не было б і ансамбля. Гэта яна тады, у 70-е гады, прабівала дарогу. Яна ладзіла экспедыцыі па вёсках у пошуках песень, запісвала тэксты ад носьбітаў у сшыткі, шукала галасы па знаёмым, даставала дэфіцытныя народныя касцюмы, ды і клуба тады не было. Прыходзілася рэпеціраваць у драўляным бараку або ў хаце самой Веры Уладзіміровны. І трэба сказаць, што апроч гэтага жанчына працавала кожны дзень бухгалтарам у райсельгасхіміі, гадавала дзяцей, трымала ўласную гаспадарку і не скардзілася на жыццё. З цёплымі пачуццямі аб сваім былым кіраўніку адзываецца удзельніца ансамбля Ганна Павловна Жаркова. Яна спявае ў калектыве з 1993 года. Вера Владимировна нас там строила, да. И вот так, ну и получалось. И вот сначала особенно надо было еще окончание на «о», на «ё», чтобы не было никаких, как говорится, не «а», вот примерно кончается там на «я», и резко оканчиваем. Не надо на «я», а надо на «ё», чтобы нежное насходило.
Людміла Ксынкіна карэнная палачанка. Яна спявае ў калектыве з 1993 года. З Полацка яе бацькі, яе дзяды і прадзеды. Дарэчы, голас у Людмілы Івановны ад полацкай бабулі, якая спявала ў царкоўным хоры. У меня бабушка в Полоцке пела в церкви Богоявленском соборе. Дедушка был учителем. В то время это в Полоцке, это местная интеллигенция. И дружил с батюшкой. Богоявленский собор, вот по Замковой улице, кажется, она была раньше Карла Маркса. А бабушка пела, очень хороший голос был. Мы потом после войны мы уехали, в Донецке жили. Я пошла работать машинистом, в общем, выучилась, курсы закончила, пошла работать машинистом козлового крана, большие краны такие вот. Но я возвратилась уже в 80-м году. Мне так тянуло сюда именно на родину тянуло. Другой раз аж слезы на глазах. Як мы ўжо вызначылі, бабуля Людмілы Івановны дзесьці ў 20-30-е гады 20-го стагоддзя спявала ў царкве. І гэта важная акалічнасць. Справа ў тым, што антыфонныя спевы, якімі валодаюць спявачкі з калектыва «Галасы спадчыны», відавочна маюць цесную сувязь з царкоўнымі спевамі. І яшчэ большую цесную сувязь з царкоўна-пеўчай культурай Полацка, якая яшчэ была сфарміравана ў часы святой Ефрасіні Полацкай сярод жаночага манаства. Вось і атрымліваецца, што песні ў перахлёст маюць царкоўнае паходжанне, тым больш тут, на Полачыне. Я понятия не имела, что это такое фольклорная песня, потому что я родилась в городе, жила в городе, долгое время в Донецке, на Украине жила. Понятия не имела, но оно мне не интересно было. А ўвогуле антыфонныя спевы вельмі і вельмі старажытныя. Яны выкарыстоўваліся яшчэ ў старажытна-грэчаскіх трагедыях. Далей ад грэкаў гэты галасавы прыём перайшоў у хрысціянства у пачатку 2-го стагоддзя. Але вернемся ў Полацк, а дакладней да яго ўскраін, у вёску Багатырская. Да і вёску ў гэтую мясцовасць неяк немагчыма назваць. Гэта раён прамысловых, чыгуначных і сельскіх гаспадарак, якія пачалі тут дзейнічаць у 30-е гады мінулага стагоддзя. Нават цяжка сабе ўявіць, што сярод гэтай прамысловасці, цяжкай і лёгкай, знайшліся галасы і людзі для выканання складаных спеваў у перахлёст. А знайшліся, імі сталі жанчыны з абсалютна звычайнымі прафесіямі: бухгалтара, машыніста, краўшчыка, будаўніка, эканаміста, тэхнолага, бібліятэкара, і ўсе яны спеліся ў перахлёст. И в зависимости, сколько групп женщин поет. Вот мы сегодня пели на 2 группы, получается, каждая строчка 2 раза пропевается. Если больше групп, пение вперехлёст, это оно подразумевает собой много групп. Это вот женские группы, одноголосные. То есть, если там будет 5 групп, то представьте, каждая строчка поется 5 раз. Песню можно петь полдня.
Як мы ўжо казалі, галоўнай носьбіткай гэтай нематэрыяльнай культуры была кіраўнік калектыва Вера Пісюкова. Яна нарадзілася ў вёсцы Баяноўшчына ў 1936 годзе. Яе дзядуля Корнеў Ягор Фокавіч іграў на скрыпцы і таксама спяваў. Яе бабуля Корнева Марыя Емельяновна валодала моцным прыгожым голасам. Марыя і Ягор навучылі спяваць сваю дачку Яўгенію 1912 года нараджэння. А вось Яўгенія навучыла спяваць сваю дачку, нашую ўжо так добра знаёмую Веру Уладзіміровну. У нас мама пела, много песен знала. Ходили, лён рвали, там жито жали. Яны ўсё з песнями. Шарпом жуть, а мы тут сзаду, где кто что помогаем малые. Вера была Вера. Вера, она даже никому не подчинялась. Жили мы в деревне Баяновщине, и там приехала к соседке родственница, и с гитарой приехала. Ну вот она там почула на эту гитару, на том и пошло. Она с гитарой не расставалась. Ганна Павловна Жаркова не з полацкіх мясцін. Яна прыехала сюды з Ваўкавыскага раёну Гродзенскай вобласці. Выйшла замуж і уладкавалася працаваць бібліятэкарам у вёску Багатырская. Там і пазнаёмілася з Верай Пісюковай. Вера Владимировна, когда мы она: Аня, все, приходи к нам на репетицию. Ну все, я и пришла на репетицию сразу в клуб. А уже на второй репетиции уже у нас в библиотеке. В библиотеке более теплее, более уютнее. И там на месте собирались и репетировали. Клуб был в таком бараке страшном. Его уже снесли. И там была библиотека, клуб совместно. Ну и так мы начали совместно и работать. Голас Ганне Павловне дастаўся ў спадчыну ад маці. Кажа, у іх сям'і ўсе прыгожа спявалі. Але ніколі ў перахлёст. На Гродзеншчыне ўсё больш былі папулярны савецкія шлягеры. Сначала мы репетируем эти. Сразу голос открывается, как прочищается вот этим пением. И получается у нас неплохо. Я когда первый раз попала, мне дико было вот эти вот, как я говорила, извините, завывания вот эти вот. А потом постепенно она поставила рядом с собой, и постепенно, понимаете, я начала понимать, что это такое. Но а понимала как? Стояла рядом, очень сложно вот это вот сразу перехватить, вот эта манера исполнения очень сложно. Я много делала ошибок. Так она мне столько тумаков надавала. Вот стоит малейшая неточность, она мне в бок не так. И уже я понимала, и теперь, конечно, вот уже сколько лет я правильно пою, мне это очень нравится. Сёння калектыў «Галасы спадчыны» узначальвае новы кіраўнік Тацяна Стараннік. Яна адказвае і за рэпертуар, і за касцюмы, і за канцэрты. Дзякуючы яе намаганням, ды і намаганням усіх удзельніц полацкага ансамбля ў Багатырскім сельскім доме культуры з'явіўся куток памяці Веры Пісюковай. Тут не толькі яе фатаграфіі, посцілкі, але нават працягваюць расці і квітнець яе хатнія кветкі. Уяўляеце, ужо 6 гадоў. Ну, а што тычыцца працягу, працяг ёсць. Ён у дзецях. Коляда, коляда, клёнышку на двор.
Хуткая або марудная, вясёлая або сумная, шумная або ціхая, доўгая або кароткая, полацкая песня, як рака. Плыве і ведае сваю дарогу. Плыве і ведае сваю моц. Плыве і ведае, дзе знайсці выйсце, абыходзячы шматлікія перашкоды. Плыве і ведае, што нясе чыстую ваду.